сидеть, Рекс. Дай лапу. Усім доброго ранку. Кася, привітання. Привітання. А теперь, Рекс, лежать. Ти що, Кася, у дресіровщицю гуляєш? Я рыхтуюся стать собачьим тренером. Не перешкоджай. Рекс, сядеть. Сядеть. Може, кінологом? Може і кінологом. Цікаво, і як у гэтым табе цацко допоможе? Шмат ты чаго разумееш. Я выпрацоўваю камандны голас, а потым пайду ў парк і буду на сапраўдных сабаках трэніравацца. Рекс, лежаць! А ты не боишься, Касечка, что яны тебе покусают? А чаго гэта? Я вось одно відэо паглядзела. Кася, а у тым відэа выпадкова не казалі, што чужых сабак і ўвогуле жывёл невядомых чапаць нельга? Ты, як заўсёды, перабольшваеш, Лесік. Усе сабакі добрыя. Гэта толькі пра твайго Рекса, так сказаць, можна, таму што ён не сапраўдны. А вось і не. А вось і так. А вось і не. Усім прывітанне. Кася, Лесік, а што у вас тут за спрэчкі з самай раніцы? Наша агульная знаёмая ізноў вырашыла новую прафесію асвоіць. А што ў гэтым кепскага? І я кажу. Чакай, слухай вось, Беата. Яна вырашыла сабак трэніраваць. Спачатку вось Рекса, а потым у парку незнаёмых бобікаў. Касечка, а ці ты не ведаеш, што чужога сабаку нельга чапаць без дазволу гаспадара? Чаму гэта? У парку яны ўсе такія добренькія, хвосцікамі махаюць. Тым больш сабака сябар чалавека, ці не так? Кася, сапраўды, сабакі не толькі нашы надзейныя сябры, але і памочнікі. Напрыклад, сабакі-павадыры, якія дапамагаюць тым, хто не мае зроку. Так, Лесік, а яшчэ ёсць чатырохлапыя ратавальнікі. І ў іх ёсць такая ж форма, як у цябе. Ну, не зусім. А чым яны займаюцца? Зараз пакажу. Найперш, яны добрыя пошукавікі, могуць знайсці чалавека пад разбураным будынкам ці адшукаць таго, хто згубіўся ў лесе. Так з імі, напэўна, вельмі добра ягады і грыбы збіраць. Кася, ну ты і дзівачка, такое прыдумаць. Не ведаю наконт грыбоў, але яны могуць небяспечныя і нават атрутныя рэчы адчуць. Якія малайцы гэтыя сабакі, столькі карыснага робяць. Як жа яны могуць пакрыўдзіць ці больш таго пакусаць? Могуць, асабліва калі са сваімі камандамі будзеш да іх чапляцца. А вось і паглядзім. Сябры, вы ізноў спрэчку пачынаеце. Кася, сапраўды, сабака вельмі добрая жывёла, але ўсё ж такі жывёла. І што? Іх трэба баяцца? Па-першае, неабходна запомніць, і вам таксама, дзяўчынкі і хлопчыкі, ніколі не чапаць чужога сабаку. А яшчэ не дражніць. Не частаваць нічым, а галоўнае не заставацца побач з сабакам, калі не бачна яго гаспадара. А што рабіць, калі сабака разлаваны чымсьці? Галоўнае ад яго не ўцякаць, а гучна паклікаць дарослых. Зразумела. І лепш я тады з Рексам буду гуляць. Я ў ім упэўненая. Вось і малайчына, Кася. А хочаш, мы з табой у парку з маім сабакам пагуляем? Вядома, хачу. І я б таксама хацеў. Але спачатку ты курсы кінолага пройдзеш. Тады, Кася, ты з Рексам перша трэніруйся, а пасля я. Дамовіліся. Вось і малайцы. А цяпер я прапаную усім нам мульцік паглядзець. Усё, я стамілася маляваць. Давайте чым-небудзь іншым займацца. І зноў капрызіш? Ты сама прапанавала нам маляваннем час бавіць. Але гэтыя лукі цвёрдыя, мне ад іх пальчыкі баляць. У мяне для цябе ёсць добрыя лекі. Цукеркі? Ха, якая хітрая. А пальчыкі ў цябе балець не будуць цукеркі разгортваць? Не будуць. Цукеркі пачакаюць. А я, сябры, прапаную зарадку для пальчыкаў зрабіць. Згодныя? Можна паспрабаваць. А потым цукеркі? Калі будзеш старацца. Ой, дамовіліся. Дзяўчынкі і хлопчыкі, далучайцеся. Гатовыя? Выцягніце ручкі наперад і слухайце казку. А я думала, будзе зарадка. Катя, не перашкаджай. Слухайце і паўтарайце мае рухі. Жылі-былі прынцэса і прынц. Было ў іх шмат сяброў. Аднойчы прыляцела птушка, схапіла прынцэсу і прынесла яе да двухгаловага цмока. О! Пабег прынц ратаваць прынцэсу і сустрэў чароўнага матыля.
Прилетел принц на мотылі да пачвары і вызвалі прынцэсу. Ад смока прыручыў і перавыхаваў. Ура! Вось і казачцы канец, а хто слухаў і паўтараў, удалец. Ну што, спадабалася? Ой, вельмі, Бияточка, як цудоўна ты придумала. Гэта матуля моя, калі я была маленькая, са мной такія зарадкі рабіла. Маме ад нас прывітанне перадавай. Мы вельмі ўдзячныя за такую казку. Абавязкова. А цяпер цукеркі. Цукеркі. І мульцік таксама. Ой. Гэта ж трэба было так прыдумаць. Нават пра мікрахвалёўку. Лесик, а ў нашай лядоўні марозіва засталося, ці ты яго з'еў? Нічога я не еў. Паглядзі, Б'ята, пра лядоўню там ёсць? Ёсць. Што ёсць? Дзе ёсць? Гэта мы пра часопіс, які Б'ята прынесла. Тут вершыкі жартоўныя пра тэхніку усялякую. Вось пра лядоўню таксама. Прачытай, Б'ята. У кухні ёсць такая схоўня. У нас яе завуць лядоўня. Прадукты там жывуць цудоўна. Лядоўня снежная князёўна. А марозіва там маё жыве? Да чакай ты, Кася, са сваім марозівым. Лепш падумай, пра якую рэч ты б вершык паслухаць хацела. Отчапися ты, Лесик, со своими вершиками. Я лепш пойду чайник уключу. Раз хтосьці з'еў маё морозиво, буду гарбату піць. Ага, чайник. О, Б'ята, пошукай чайник. Тут ёсць толькі электрачайнік. Читай. Захочаш чаю, цісні кнопку. Ён ускіпае нетаропка. Калі ж пачуеш свіст ад чайны, адключыцца электрачайнік. Вось гэта рыфмаплёцтва. Я б так ніколі не змог. Тут яшчэ вось пра што ёсць. Паспрабуй падхапіць радкі. Хочаш суп? У чым пытанне? Ці рагу, ці кашу ўранні? Прыгатуе смачна, шпарка, што захочаш? Мультиварка! Ну, что тут у вас смешного? Справай бы якой сур'ёзнай заняліся. А мы жартоўнай справай займаемся і прыдумалі заданне нашым гледачам. Гэта якое яшчэ заданне? Так, Лесік, і якое заданне мы прыдумалі? А мы праверым, якія нашы гледачы рыфмаплёты. Няхай напішуць нам вершыкі таксама пра рэчы, якія ёсць вакол. Цікавая ідэя. Пра пральную машыну ці пыласос. А можна пра маё морозиво? Пра гэта таксама можна. Сябры, адрасы нашы памятаеце? Паштовы 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак tv@gmail.com. Усім удзельнікам абяцаем прызы ад нас і часопіса «Умняша». А цяпер давайце мульцік глядзець. Ну што, гарэзы, насычаная ў нас раніца атрымалася? Вельмі. Мы вось з Лесиком хутка будзем сапраўднымі кінолагамі. І зарадка для пальчыкаў выдатная атрымалася. Наступным разам зробім яшчэ раз, а я новую казку прыдумаю. Будзем чакаць. І нашы гледачы таксама. Ну а зараз час развітвацца. Усяго найлепшага вам, сябры! Цікавага і насычанага дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Не праспіце.